Сёння я раскажу табе пра дапамін. Што гэта такое, як ён працуе, навошта нам патрэбны, якім бывае і як на нас уплывае. Гэта не навуковае відэа з неймаверным паглыбленнем у дэталі, але пасля прагляду ты зразумееш, што варта рабіць альбо не рабіць, каб палепшыць сваё жыццё. Пачынаем. У нашай галаве багата нейронаў. Усе яны стыкаюцца паміж сабою праз нейрамедыятары, якія і перадаюць імпульсы, то бок інфармацыю. Дапамін жа ёсць нейрамедыятарам сістэмы матывацыі і заахвочвання. Ён робіць нас матываванымі і дапамагае дасягаць мэтаў. У асноўным дапамін звязаны з задавальненнем, а калі сказаць больш дакладна, з прадчуваннем задавальнення. То бок ён вылучаецца ў працэсе дасягнення мэты, а не ў канкрэтны момант яе дасягнення. Вы, напэўна, заўважалі, што часам чаканне нейкай прыемнай падзеі, напрыклад, вечарыны, прыносіць больш радасці і шчасця, чым сама вечарына. Гэта звязана з вылучэннем дапаміну на працягу ўсяго часу да пачатку вечарыны. Быў такі эксперымент. Навукоўцы ўзялі малпу, прымацавалі да яе чуйнікі, пасадзілі перад экранам з кнопкай. На экране з'яўляліся розныя камбінацыі выяў. Калі пры вызначанай камбінацыі малпа ціснула на кнопку, ёй у рот упырскваўся вінаградны сок. Спачатку навукоўцы думалі, што дапамін будзе вылучацца падчас упырсквання соку. То бок усё лагічна. Сок атрымалі, дапамін вылучаецца. Але, як вы ўжо разумееце, усё было інакш. Дапамін вылучаўся ў момант, калі малпа бачыла патрэбную камбінацыю выяў, то бок яшчэ да таго моманту, як сок трапіў у рот і запрацавалі рэцэптары смаку. Пра што гэта нам гаворыць? Дапамін вылучаецца ў момант разумення, што патрэбнасць будзе задаволеная. Выходны ровень дапаміну ў кожнага чалавека розны, і збольшага ён закладзены генетычна. Таму некаторыя людзі ў жыцці больш узбуджаныя і матываваныя, а іншыя наадварот. Пры гэтым мы можам уплываць на дапамін. У залежнасці ад нашай дзейнасці і ад розных жыццёвых падзей дапамін будзе павышацца альбо больш, альбо менш, і будзе кароткачасовым або працяглым. Умоўна, дапамін бывае двух тыпаў: лёгкі, кароткачасовы, і якасны, працяглы. Што вылучае лёгкі дапамін? Кава, ежа хуткага прыгатавання, алкаголь, кампутарныя гульні, мастурбаванне, наркотыкі, сталае чытанне навінаў, прагляд серыялаў, нікатын, салодкасці, то бок цукар, стрэс, сацыяльныя сеткі і гэтак далей. Як вы разумееце, лёгкі дапамін – гэта дапамін, які можна даволі лёгка атрымаць. І галоўная яго асаблівасць у тым, што ён даволі хутка павышаецца, але і хутка паніжаецца. Што вылучае якасны дапамін? Гэта ўся тая дзейнасць, якая патрабуе рыхтавання, часу і высілкаў. Галоўная асаблівасць якаснага дапаміну ў тым, што ён павышаецца цягам усёй дзейнасці і потым патроху зніжаецца. Розніца зразумелая, і зараз я пакажу, у чым пагроза сталага карыстання якаснага дапаміну і як ён стварае залежнасці. Але спачатку падзялюся невялічкім хітрыкам, які палегчыць атрыманне якаснага дапаміну. Складаецца ён з двух частак. Першая частка. Вялізную задачу трэба падзяляць на маленькія. Калі вы дзеліце адну вялізную задачу на 10 маленькіх, вы будзеце атрымваць трошкі дапаміну за выкананне кожнай задачы. І такім чынам вам будзе прасцей іх выконваць. І вы будзеце больш заматываванымі. Другая частка. Вам не варта думаць толькі пра вынік. Лепей фокусавацца на працэсе і імкнуцца атрымваць ад яго задавальнення. Бо гэтак вы будзеце стымуляваць вылучэнне дапаміну і праца будзе давацца прасцей. А цяпер вернемся да лёгкага дапаміну і залежнасцяў. У чалавека ёсць выходны ровень дапаміну. Калі ён, напрыклад, выпівае алкаголь, ровень хутка павялічваецца, а потым даволі скора памяншаецца, але зменшваецца ён не да выходнага роўню, а значна ніжэй. А калі дапамін ніжэй за выходны ровень, чалавек можа адчуваць адсутнасць матывацыі, настрою, зморанасць, слабавольнасць і падобнае.
Тут ён ужо не зусім хоча займацца звычайнымі штодзённымі справамі, бо яны не прыносяць звычайнага задавальнення. І што часам адбываецца з чалавекам у такія моманты? Ён думае: учора мне было цудоўна, а сёння дрэнна, таму трэба вярнуцца ва ўчорашні стан. Ён п'е зноў, ровень дапаміну павялічваецца, але ўжо не так высока, як папярэдні раз, і зноў памяншаецца. Потым чалавек п'е зноў і зноў і зноў, даходзіць да таго, што яго павялічаны ровень дапаміну з алкаголем – гэта калісьці ў мінулым ягоны выходны ровень. То бок чалавек пачынае піць, каб проста не адчуваць сябе дрэнна. Падобная схема працуе з усімі астатнімі заняткамі, якія ўваходзяць у лёгкі дапамін. А як працуе якасны? Чалавек перамог алкагольную залежнасць, і вось ён ізноў на выходным роўні дапаміну. Ён пачынае рабіць вялікі трохмесячны праект на працы, дзеліць яго на маленькія часткі, імкнецца атрымваць задавальненне ад працэсу, прыкладае шмат намаганняў. Праз 3 месяцы перад здаваннем праекту дапамін дасягае свайго піку і пачынае павольна падаць. Так, падзенне не зойме 3 месяцаў, але чалавек застаецца ў зоне павялічанага дапаміну, прынамсі першы час. Нават калі ў канцы ровень трошкі апусціцца ніжэй за выходны, гэта будзе не страшна. Выходзіць, што варта цалкам адмовіцца ад лёгкага дапаміну? Не, але будзе лепей, калі ў жыцці будзе пераважаць менавіта якасны. Варта падкрэсліць, што вы не зможаце ўсё жыццё пражыць на павялічаным дапаміне. Для чалавека гэта ненатуральна і нават кепска. Дапамін вылучаецца ў вызначанай колькасці, і калі мы стала яго стымулюем, выкарыстоўваем і не апускаемся да выходнага роўню, нашыя рэцэптары ўспрымання дапаміну псуюцца. Мы пачынаем да яго прызвычайвацца і патроху выгараць. А яно нам трэба? Не. Вось таму нам патрэбны і павышэнні, і падзенні да выходнага роўню. Дарэчы, калі дапамінавыя рэцэптары псуюцца, у чалавека павялічваецца схільнасць да дэпрэсіі, апатыі, стамляльнасці і падобных псіхічных і эмацыйных праблемаў. Гэта таксама можа аслабіць здольнасць адчуваць задавальненне ад звычайных штодзённых справаў і прывесці да парушэння матывацыі і зніжэння якасці жыцця. А аднаўляюцца дапамінавыя рэцэптары прыблізна за 3-4 гады. А як зразумець, што ў мяне ёсць праблемы з дапамінам? Адмаўляемся на пэўны час ад сацыяльных сетак, серыялаў, мастурбавання, кампутарных гульняў і назіраем. Калі цябе пачынае гнуць і ламаць, у цябе праблемы. Калі не пачынае, а наадварот з'яўляюцца сілы на добрую дзейнасць, віншую. Усё цудоўна. Што рабіць, калі ў мяне праблемы? Адказ максімальна просты. Табе варта паменшыць колькасць лёгкага дапаміну ў жыцці. Як гэта зрабіць? Калі зноў адказаць проста, трэба журыцца. Так, гэта сумна, але гэта працуе, бо калі ты не стымулюеш дапамін, ён з цягам часу памяншаецца альбо павялічваецца да выходнага роўню. Некаторыя раяць зрабіць 1 дзень адпачынку ад тэлефона, ноутбука, дрэннай ежы і астатняга. І быццам бы 1 дзень адмаўлення ад лёгкага дапаміну ўсё выправіць. Можа і так, але я выступаю за больш сістэмны падыход, то бок за змянення ладу жыцця. На маю думку, толькі звычка дапаможа на доўгай дыстанцыі. Ідзецца не пра поўную аскезу, а пра дазаванне. Калі ты надумала паглядзець серыял, які змяшчае 10 серый, зрабі гэта, напрыклад, за 10 дзён, а не за дзень. Такім чынам, ты і не выклікаеш аднамомантавага ўсплёску дапаміну, які пяройдзе ў абвал, і прагляд кожнай серыі прынясе табе больш задавальнення. Бо як большасць з нас глядзіць серыялы? Некалькі серый запар, а можа і цэлы сезон. Смачная ежа, напоі, плюс гартанне стужкі ў нудныя моманты. Усё гэта падсумоўваецца, і мы атрымваем вось гэтакі ўсплёск дапаміну. У моманце гэта асалода, але дапамін хутка падае, і наступным днём мы адчуваем сябе кепска і нематывавана. Бо учора было вылучана зашмат дапаміну, а ўжо сёння, груба кажучы, рэцэптары адпачываюць.
Цяпер твой мозг можа гаварыць табе: «Вой, гэта нейкая лухта, так не цікава, лепей паглядзець сезон за дзень». Не слухай яго. Ён так гаворыць, бо калісьці ў цябе ўжо быў падобны досвед. І ён хоча яго паўтарыць. Твой мозг аднамомантава атрымаў вялікую колькасць дапаміну, што яму спадабалася, але што было пасля гэтага павелічэння, яго не хвалюе. Аднак гэта мусіць хваляваць цябе, бо ты ўжо ведаеш і разумееш, наколькі негатыўна гэтыя ўсплёскі ўплываюць на твой стан. Карацей, дазаванне задавальненняў і асабліва лёгкіх задавальненняў – ключ да нармальнага роўню дапаміну і лепшага жыцця. Альбо, як заўсёды гаварыў мой бацька, що занадта, то не здрава. Альбо, як пісаў Шекспір, салодкі мёд салодкасцю празмернай нам прыкрым робіцца і траціць смак. Жыццёва. Я, дарэчы, ужо пачаў ствараць новыя звычкі і трошкі дазавацца. І вось, што зрабіў апошнім часам. Першае. Калі прачынаюся, я больш не правяраю свае сацыяльныя сеткі. Так, вядома, што мае відэа назбіралі процьму падабаек, шыранняў і захаванняў, ды праз гэта я хачу пацешыць сваё эга і стымуляваць дапамінчык, але я стрымваюся. Другое. Салодкасці ем у першай палове дня. Фастфуд ем раз у 2 тыдні. Алкаголь п'ю асобымі выпадкамі, а каву недзе 2 разы на тыдзень. Трэцяе. Я не мастурбую праз смутак, я не куру, я не прымаю наркотыкаў, а навіны чытаю раз на некалькі дзён. Чацвёртае. Нягледзячы на тое, што я раблю кантэнт для сацыяльных сетак, я імі карыстаюся няшмат. Заходжу некалькі разоў на дзень, каб праглядзець каментары ды адказаць на паведамленні. Пятае. Я не слухаю музыку, калі шпацырую, калі працую, альбо займаюся нейкімі іншымі справамі. Магу паслухаць толькі, калі поўнасцю разумею, што цяпер я адпачываю. Так, музыка таксама павялічвае наш дапамін. Як мне ўсё гэта дапамагло? Ці стаў я больш паспяховым без высілкаў і намаганняў? Ці перазапусціў альбо хакнуў свой мозг? І, нарэшце, ці стаў я над чалавекам? Не. Аднак я адчуваю сябе больш заматываваным і сканцэнтраваным. Думкі ў галаве сталі яснейшыя, а штодзённыя справы пачалі прыносіць больш задавальнення, чым дагэтуль. Так, я не стаў над чалавекам, але відавочна адчуваю сябе лепш, і мне гэта даспадобы. Таму ці варта паменшыць колькасць лёгкага дапаміну ў сваім жыцці? Адназначна варта. Апошняе, што трэба сказаць. Сваю матывацыю і настрой можна павысіць штучна, калі прымаць прэкурсары дапаміну, эльтаразін альбо эльдопу. Гэта рэчывы, якія арганізм пераўтварае ў дапамін. Звычайна іх прымаюць пад канкрэтную задачу, напрыклад, для стварэння звычкі альбо пачатка новай дзейнасці. Але калі такой задачы няма, гэтыя прэпараты лепш не прымаць і работаць сваім дапамінам натуральна, то бок памяншаць колькасць лёгкага дапаміну і вяртаць яго на выходны ровень. Ну што, я расказаў табе пра дапамін усё, што ведаю сам. І цяпер, спадзяюся, табе стала больш зразумела, што такое дапамін, як ён працуе, на што ўплывае і якім чынам ты можаш змяніць сваё жыццё у лепшы бок. На гэтым у мяне ўсё. Па-яраша каранцоўску дзякую, што падабаеце, падпісваецеся і цісніце на званок. Усё гэта моцна дапамагае шыранню відэа. Гадуйцеся!